для обновления репертуару. Гэта мноства выважаных і сыграных твораў розных жанраў і кірункаў. Гэта удзел і перамогі ў конкурсах і фестывалях усіх магчымых узроўняў, што пацвярджае высокі статус калектыва. Гэта беражлівыя адносіны да прафесійнага педагагічнага складу аркестра. А самае галоўнае – выхаванне вялікай колькасці маленькіх музыкаў. Дякуем вам за тое, што даеце магчымасць усім нам дакрануцца да чароўнага свету музыкі, мовы, на якой душа гаворыць з душою. Оркестр варты самых бурных оваций. Натхнення, здоров'я.